Так. Усім салют. Не здзіўляйцеся, што я пад сталом сяджу. Просто сюрпрыз нашым рыхтую. Які? Хутка дазнаецеся. Так. Добрага ранку усім гледачам добраранка. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. А Касі што, няма? Не-а. Некалькі хвілін назад патэлефанавала і сказала, што чакае нас у добраранку. Дзіўна. Нічога дзіўнага. Гэта на яе падобна. Што? Гэта чаму на мяне падобна? Кася? Прывітанне. А ты што пад сталом рабіла? Не скажу, калі вы такія. А вось пачынаць раніцу на дзьмуты не вельмі добра, Кася. А добра, такое пра сяброку казаць. Гэта на яе падобна. Я старалася, самая першая прыбегла, каб сюрпрыз вам падрыхтаваць, а вы... Сюрпрыз? Які сюрпрыз? Сказала, не скажу, пакуль Лесік назад свае словы не возьме. Лесік. Кася, я меў на ўвазе, што ў цябе магла якая-небудзь неадкладная справа з'явіцца, толькі і ўсяго. Але ўсё роўна возьмі назад свае словы. Так я канчаткова супакоюся. Ну добра, бяру. Супакоілася? Ага. А зараз пляскайце ў далонькі. Што ты яшчэ прыдумала? Пляскайце, я кажу. І вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, таксама. Кася, а мы у далонькі пляскалі таму, што ты мульцік пра далонькі нам планавала запусціць? Гэта раз. А два што? А два – гэта зарадка, бо плясканне ў далоні лічыцца спецыяльнай зарадкай для ўсяго арганізму. А, я зразумеў. На далоньках жа знаходзяцца спецыяльныя акупунктурныя кропкі. Якія кропкі? Акупунктурныя. Ну, спецыяльныя, якія адказваюць і за наша сэрца, і за лёгкія, і за страўнік. Правільна, Лесік. Я, як пра гэта прачытала, адразу вырашыла, што плясканне ў далоні раніцай будзе і нам, і нашым гледачам карысна. Малайчына, Кася, такую цудоўную зарадку прыдумала. Такую добраранку яшчэ не было. Але гэта не ўвесь мой сюрпрыз. Раз – быў мульцік, два – зарадка, а три – гать! Ваши аплодисменты! Паважаная публіка! Сустракайце клоунессу Касіапею і яе чароўны капялюш. А ў ім... А што ў ім? А вы паглядзіце, паглядзіце! Я нічога не бачу. І я таксама. Жартуеце? Адтуль чароўнае святло павінна ісці. Няма ніякага святла. Ну як жа? Я сама яго туды пасадзіла вечарам, калі знайшла. Знік. Кася, а што ты туды пасадзіла? Дзіва дзіўнае. На маленькі ліхтарык падобнае. Я яго ў капелюшы пакінула. Хацела вас здзівіць. Гэта, пэўна, быў жучок-святляк. Зараз скажаш, ці так ён выглядаў. Паліна, дзе наш дапаможнік? Вось ён. Так. Друкуй запыт. Цікавыя факты пра светлякоў. Так, пра светлякоў. Ёсць. Кась, паглядзі, фота падобны? Ну так, нібы ізумрудны каменчык. Значыць, як я і казаў, знайшла ты, Кася, жучка-светляка. Не можа быць, жукі не свецяцца. А святляк свеціцца таму, што на брушцы ягоным ёсць спецыяльныя органы, якія свецяцца. І свецяцца яны толькі ноччу. Правільна, а днём светлякі хаваюцца ў траве ці на дрэвах і спяць. Вось і майму, мусіць, у капелюшы сядзець не спадабалася, і ён збег. Шкада. Мы б яго пачаставалі чым-небудзь смачненькім. Не пачаставалі, бо светлякі не ўжываюць ежу. Як так? Яны выкарыстоўваюць пажыўныя рэчывы, накопленыя тады, калі светлякі былі яшчэ лічынкамі. А для чаго яны свецяцца? Яны так нібы перагаворваюцца паміж сабой. Я зразумела. Глядзіце, цвыркуны спяваюць, а светлякі, каб перадаваць інфармацыю, свецяцца. Правильно, то ярчэй, то прытухаюць. Гэтак яны папярэджваюць іншых пра небяспеку. Ай, як жа цікава ўсё ў навакольным свеце. Так,
А зараз я прапаную мультик паглядзець. Там, дарэчы, таксама твоя любимая Маша з капелюшом розныя фокусы праводзіць. Ух ты, здорово! Глядзім, сябры. Ух ты! І смешная гэта Маша. Такая выдумляка, зусім як я. Лесік, а ти що робиш? Вывучаю загадкавы і таямнічы свет травы. Цябе так зацікавіў святляк, якога я учора знайшла, што ты вырашыў яшчэ каго-небудзь незвычайнага адшукаць? Ой, глядзіце, павук. Ой, што, сімпатычны. І ў яго такое прыгожае павуцінне, проста шэдэўр. Не ведаю, як павуцінне, але сам ён лапкі, хапалкі, махнатыя. Не паказвай мне яго. Ну, добра, добра. А вунь, глядзіце, хто. Ну, гэта конік. Во, іншая справа. Аднойчы я спрабавала злавіць коніка, а ён скок і зусім нябачным стаў. Так, конікі ўмеюць гуляць у хованкі. Яны ж зялёныя, як трава, маскіруюцца. Конікі такія спрытныя, нібы з раніцы да вечара зарадку робяць. Можа і так. А калі мы ўжо пра траву гаворым, дык чаму яна зялёная? Уся справа, Кася, у спецыяльным рэчыве – хларафіле. Дык гэта ён робіць траву зялёнай? Так, з дапамогай сонечнага святла. Дарэчы, расліны – выключныя стварэнні. Яны харчуюцца сонечным святлом. Як? Вось так? Ням-ням-ням-ням-ням? Нешта і мне падсілкавацца захацелася. А ў мяне шакаладка ёсць. Клас! Давайте мультик глядзець і шакаладкай частавацца. З задавальненнем. Смачная была шоколадка. Дякую, Полиночка. Шкода толькі што адна. О, а з намі нехта пагутарыць хоча. Подключаемся. Ребята, здравствуйте, я София. Привитание! Попробуйте отгадать то, о чем я сейчас вам расскажу. Она бывает на новых и чаще на старых вещах. Иногда мы о ней не знаем. Она может появиться неожиданно. Можно сделать ее специально, а избавиться от нее очень трудно. Иногда мы ее прячем от других. Она бывает и на крыше, в валенках, в перчатках, в шкафу, да где угодно. Про нее есть загадка. В пустом кармане что-то есть. А хто мне адкажа, пра што Софійка расказвала? Наши глядачи ведаюць. І я ведаю. Тады давайте адкажам разам. Што ў пустой кішэні ёсць? Дірка! Гэта так, Софійка? Правильно, ответ – дыра. Мы отгадали! Мы малайцы! І Софійка малайчына такую цудоўную разважалку придумала. Дзякуй табе! Дарэчы, сябры, дасылайце нам свае разважалкі на электронны адрас. Добраранок.tv@gmail.com. І мы з глядачамі з задавальненнем будем іх разгадваць. А зараз спецыяльна для Софійкі і ўсіх нашых гледачоў яшчэ адзін мульцік. Глядзім? А я сёння з бацькамі збіраюся ў лес. Пашчасціла. Вось ужо дзе за жучкамі-павучкамі паназіраеш. А можна і нам з вами? Мы будем сябе добра паводзіць. Лесік, скажы. Трэба ў бацькоў спытаць. А калі яны не дазволяць? Дазволяць, яны ў мяне добрыя. І вас вельмі любяць. Тады пабеглі рыхтавацца. Пабеглі! Пачакайце, а з глядачамі развітацца. Ой, сябры, усім сонечнага і вясёлага дня. А яшчэ цікавых падарожжаў і адкрыццяў. Сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Будзе незабывальна, абяцаю. А на заканчэнне яшчэ адзін мультфільм. А мы пабеглі. Пабеглі!